Прывітанне, сябры, з вамі Яніна і гэта Дзікае паляванне. Мы працягваем распавядаць пра злачынцаў і здраднікаў беларускага народу. Калі ведаеце патэнцыйных фігурантаў, пішыце на пошту, ссылка ў апісанні. А сёння ў нас будзе чарговая порцыя рэгіянальных суддзяў. Тых, хто думае, што пра іх забудуць, пра адсутнасць журналістаў і сведкаў. Але мы не забудзем. Сёння на чарзе Магілёў і Магілёўская вобласць. Але спачатку я папрашу вас падпісацца на канал, паставіць пад гэтым відэа падабайку і напісаць у каментарах некалькі словаў, каб як мага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народа. А калі вы хочаце падтрымаць маю каманду, у апісанні я пакінула спасылку для ахвяравання. Загадзя дзякую ўсім, хто адгукнуўся. Першы ў нашым спісе Мазуроў Сергей Валерьевич, суддзя Магілёўскага абласнога суду. Ён вынес суровы прысуд жыхару Пухавіцкага района Яўгенію Люлькавічу 8 год калоніі ўзмоцненага рэжыма. За што? Дагэтуль невядома. Разгляд справы быў закрыты. Яго абвінавацілі ў распальванні варожасці і арганізацыі беспарадкаў. А за што канкрэтна? Невядома. Яшчэ адна справа з яго ўдзелам перагляд прысуду за абразу Лукашэнкі. Жыхару Бабруйску Раману Стацевічу прысудзілі 2 гады хіміі за выказванне ў бок Лукі. Ягоным субяседнікам апынуўся былы міліцыянер, які гэта запісваў і хуценька данёс былым калегам. Абвінавачванне ў асобе Хадневіч Ірыны засталося незадаволеным, і яна падала на перагляд справы. І калегія абласных суддзей, у складзе якой выходзіў Мазуроў, задавольнівала абвінавачванне і перавяла Стацевіча ў калонію. Рухаемся далей. Сакатарова Татьяна Анатольевна, суддзя Кастрычынскага району Магілёва, прысудзіла 2 гады хіміі і штрафу ў 1000 рублёў жыхара аграгарадка Лапіч Геннадзя Казючыца за тое, што ён пакінуў абразлівы каментар у бок вядомага серыйнага пацярпелага міліцыянта Пархоменка Цімура, які накатаў скаргу на дзясятак чалавек, якія выказвалі сваё меркаванне пра яго і беларускую міліцыю. Апроч таго, Сакратарова прысудзіла фігуранту справы Зельцера Мікалаю Галаўкову 3 гады калоніі за абразу прадстаўніка ўлады, абразу Лукашэнкі і дыскрэдытацыю Рэспублікі Беларусь. Хаця тут відавочна, што ніхто больш не дыскрэдытуе нашу краіну, як такая ўлада і такія суддзі, як Сакратарова Татьяна. Наступны ў нашым спісе Курапченка Максім Сергеевіч, суддзя Магілёўскага району. Былы следчы, удзельнічае ў адміністрацыйным і крымінальным пераследзе. Разлятае скаргі на палітычна матываваныя прысуды і пакідае іх без зменаў. Так, ён прысудзіў 3 гады хіміі актывісту Паўлінковічу за абразу суддзі Ратніковай, калі тая давала яму суткі за кармленне галубоў. Тады актывіст не вытрымаў і выказаў усё, што думае пра Ратнікову. Іншы гучны прысуд Курапченкі па справе лялек. Магілёўца Дмітрыя Лукашэвіча абвінавацілі ў тым, што ён вырабіў лялек, якія адсылаюць да службовых асобаў Рэспублікі Беларусь, у тым ліку і ў Лукашэнкі, і спаліў іх. І прысудзілі да 3 гадоў калоніі. Шкада, што Курапченка не ўсведамляе, што сам з'яўляецца лялькай у руках крыважэрнага лялькавода. Але часу падумаць над гэтым у яго будзе дастаткова. Яшчэ адзін лялькавы суддзя – Сасноўскі Дмітрый Іванович, суддзя і старшыня суду Круглянскага району. Ён даў ад 3 до 3,5 год калоніі 3 актывістам. За вырабілі 6 раставых лялек з цэнічнымі надпісамі і выявамі вышэйшых службовых асоб. Размясцілі іх на пуцепровадах паблізу вёсак Вільчыці і Любуш, сфатаграфавалі і распаўсюдзілі здымкі ў сеціве. За лялек 3 гады. Цікава, як адчуваў сябе спадар Сасноўскі падчас разглядання такой небяспечнай справы. Наступная ў спісе Крашкіна Наталія Яўгенівна, суддзя Кастрычынскага району Магілёва. Не першы дзень у прафесіі, займаецца палітычнымі рэпрэсіямі з 2007 года. Сярод прысудаў год хіміі жыхару Магілёва за абразу міліцыянера у сацыяльных сетках. Або год хатняй хіміі жанчыне з анкалогіі. За што? За каментар кожному герою медаль. Пад пастом, дзе 2 міліцыянеры шлупакоў і шрамов забіралі паветраныя шарыкі. Яшчэ адна вядомая справа – дадатковая 7 месяцаў Ціхану Осіпову, які быў асуджаны на 11 год за наезд на ВВЭшніка. Наступная ў спісе Літвіна Алёна Васильевна, суддзя Ленінскага району Магілёва. Таксама старая і дасведчаная ў рэпрэсіях суддзя. Сярод яе справаў – удзел у пераследзе Сергея Ціхановскага. Судзіла былога амапаўца за удзел у пратэстах, выпісывала купу адмінак актывістам і журналістам. Таксама вядомая гісторыя дальнабойшчыка Сергея Цыгібы за лайк у аднакласніках. Яму спадабалася відэа з назвай «Мент паліцай», які атрымае 2 пажыццёвых тэрміны. Але гэта не спадабалася суддзе Літвінавай, і яна прасудзіла 3 гады калоніі. Што ж, я ўпэўнена, што Алёна Васильевна выдатна ўсведамляе, што нарабіла і які тэрмін яна атрымае за свае злачынствы.
А зараз історія покаяння. Аргентина, 1976 год. Черговая політична криза приводить до військового перевороту, і в Україні починається брудна війна. Держава преслідує політичних агентів. Десятки тисяч чоловік були збиті, кинуті за крати і підвергнуті питкам. Серед винтиків машини терору був армійський офіцер Адольфо Селінго, затятий антикомуніст, який вірив, що змагається з підривними силами. Йон арештовував і приймав уділ у польотах смерті, коли з самолітів скидували людей живцом. З часом у його повстали сумніви, а ці правильно йон служить своїй країні. І сішов со служби, але мовчав. Розповісти про своє злочинство його вимусила спроба переносу відказності. Армійське командування перевозило стрілки на офіцерів флоту, які сумлінно виконували свої обов'язки. Тоді йон звернувся до журналіста Арасіо Вербіцький і розповів тому про своє злочинство. Виником стала книга «Польот», яка спровокувала ланцюгову реакцію. Усе більш і більш былих офіцерів почали виступати зі свідченнями і почалися судові процеси. Сам Селінга був осуджений у Іспанії. Була доказана його вина у покаранні 30 чоловік, незаконних арештів і катування. Йому присудили 640 год тюрми. І після повеличили до 1084 годов за злочинство супроть чоловєцтва. А як ви лічите, скільки годов мусять отримати виконавці катування з Білорусі? Пишіть у коментарях, а так само пишіть на пошту і досилайте нових фігурантів. З вами була Яніна, і гэта Дикае палявання. До нових хуткіх зустріч. Живе Білорусь!